Зайсціся. А ты што зайздросціш? Ну няхай сабе пастаяць у зацішку. Хутка ж вяселле. А ты, Марыся, паглядзі, можа, ужо і крупы добрыя. Так вы ж самі ведаеце, тата, то, пэўна ж, добрае. Давайце сыпем іх у паланачку ды правеем адсюль. Чаўначок расківаўся, ён вадзіцы начарпаўся, а мой міленькі чарнабрывенькі у язэрца ды схаваўся. Насыпайце, тата, яшчэ адну ступку. Да дзіцё рады. Ну то пэўна, пайду схаджу ў камору. Мусіць, масла будзе вялікае, доўга не б'ецца. А вы што думалі? Восень? А я вось усё думаю, як Дзенца дзежцы замяніць. А вось Марыся уся стогне, што трэба капусту ставіць. А Денца, як казаў наш старшыня, выйшла са строю. Хоць і не бондар я, але як вы думаеце, тата, стары конь баразны не псуе? Ну, знайшоўся стары. Да цябе яшчэ самога плуг запрагаць можна. Ой, ну не кажыце. Праз месяц ужо сына жэнім, а там ужо і ўнукі пойдуць. Мама, а што, наш Раман з Трэскай будуць як мы і Янэчык з Зоськаю? Мая тынечка, мая пастушка, ну давай, паглядзім на тваіх лялек. Мама, а вы несправядлівая. Чаму гэта? То кажаце, што малым не можна ўцірацца ў размовы старэйшых, а вы самі гаворыце, нясі сваіх лялечак. Галінка, нешта ж ты надта суровая. Гэта я кажу, калі чужыя людзі ў хаце, то дзецям месца ў сваім куце, а тут жа мы сваёй сям'ёй. Добра, Танечка, пасля прыйдзем тваіх лялек. Цяпер мне трэба адзенне кончыць парадкаваць. Ну, ужо як гэта стаўку, дык на ўвесь тыдзень хопіць. Злазь, Галінка, на печ, прынясі валк і качалку. А малая не можа злазіць на печ? Што з табой, дачушка, ці не захварэла? Зараз я яе вылечу. Як адпіражу дзягу. Іду ўжо, іду. Ой, мароз, мароз, Не морозь меня, Не морозь меня, майго каня. А шкода, што Раман з Тарэскай пасля вяселля збіраюцца ў Вільню. Ці дасць ім председатель тыя спраўкі? Калі не выйдуць, то мне добра будзе. Тарэска такая спявуха, можа, каторы вечар і на мяне навачаснай песні навуча. А ты, стары, на цымбалах зайграў бы. Ужо 10 гадоў у рукі не браў. Гэта на цябе старасці ўжо няма. А я які цымбаліст, вось, няхай Тынечка вучыцца. Так я ўжо ўмею, дзядуля. Ой, малайчына. А я пасля 7 класу ў Астравец паеду. Там, кажуць, медвучылішча скора адкрываецца. Добра, будзеш у нас вучоная. А пакуль матка занятая, рабі вячэру. Добра, тата, малако з каморкі прынясу і хлеба нарэжу. А глядзіце, ужо і масла збілася. Маслянку злію, масла памыю, а бойку пасля вячэры спарадкую. Свежае масла самае смачнае. Галінка хлеб намажа маслам. Мама, а можна я на хлеб трохі цукру пасыплю? Добра, мая пастушка, дам табе трохі цукру. Болей то не, бо булкі на вяселле трэба будзе пячы. Ну і я пасля кончу работу. Там толькі да посцілкі карункі трэба прасаваць. Так я пасля, калі сеначка выпаліцца, зраблю. Нешта нашага Рамана доўга няма. Ну, хто піць хоча? Я ваду прынёс. Памерці можна было, пакуль тваёй вады дачакаешся. Добра, добра. Сядайце вячэраць, а пасля і спаць лажыцца будзем, бо заўтра трэба шмат работы зрабіць.